Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашэнка падпісаў распараджэнне аб прызначэнні ўпаўнаважаных прадстаўнікоў кіраўніка дзяржавы ў Брэсцкай і Гомельскай абласцях. Дзяржаўны сакратар Савета бяспекі Андрэй Раўку прызначаны ўпаўнаважаным прадстаўніком прэзідэнта ў Брэсцкай вобласці. На гэтай пасадзе ён змяніў Міхаіла Мясніковіча, які засяродзіцца на працы ў Еўразійскай эканамічнай камісіі, старшынёй якой ён сёння з'яўляецца.